Свет веселый, яркий аллея, тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Лезь паклічам, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пажарная бяспека з роем. Сустрэча з героем. Не дагоніш! Пітер, чакай! Гей, тормоз! Пітер! Асцярожна, не трэба так дурэць. Я не хацеў! А вы хто такі? Я пажарны, а яшчэ прыглядаю за гарэзамі на вуліцах. Пажарны? Так, і калі працягнеш так паводзіцца, будзеш пакараны. Ясна. Вось уліп. Усё гатова. Абароніць нават пры высокіх тэмпературах. Выдатная праца, Джин. Мы дома. Знаёмцеся, сябры, гэта Томі, пажарны, пра якога я расказвала. Вітаем, Томі. Прыемна пазнаёміцца. Я паразмаўляў з вашай таленавітай вынаходніцай. Яна неймаверная. Таленавітай вынаходніцай? Яна робіць класныя штукі. Клічце, калі спатрэбіцца дапамога. Дзякуй, абавязкова. На складзе ёсць і іншыя прылады, заставайся тут. Відаць, давядзецца затрымацца. Спадар-будаўнік прапаў бы без яго. Гэты пажарны сапраўдны герой! Што? Вы пра таго дзівака, які наехаў на мяне ні за што? Пітер, не кажы так пра Томі. Паверыць не магу, што вы купіліся. Я раскажу вам, што ўчора здарылася. І што, ўсё яшчэ лічыце яго крутым? Гэта табе нельга было гуляць ля дарогі. Што? Я за Томі. Ты заўжды трапляеш у гісторыі. Ды я нічога не зрабіў. Джоні, падтрымай мяне. Ну, ты нядобра паводзіўся, Пітер. Ды годзе, Джоні! Хадзем, я пакажу, што спадар дасканаласць не такі, як вам здаецца. Бачыце? Вось, вы вольны. Вы выратавалі мяне, сябра. Пашанцавала, ён такі класны. Сур'ёзна? Пітер, мне пора рабіць дамашку. І мне! Чакайце! Не ідзіце пакуль! Дайце мне яшчэ адзін шанс! Давай. Вачам не веру, на што ён так пужае беднае кацянятка Мэры! О, не! Усё добра, ты зможаш. Малайчынка. Како? Фух, атрымалася. Ён такі чуллівы. Што? Не верце яму. Пітер, досыць ужо. Усё зразумела. Да сустрэчы. Не, пачакайце. Джин, што такое? На складзе пажары нехта захрас усярэдзіне. Едзь хутчэй. Ужо еду. Не. Вы маглі пацярпець. Вы што, не ведалі, што там нельга гуляць? Супер! Цяпер усе ўбачаць, які ён па праўдзе. Слухайце, дзеці, сена вельмі хутка загараецца. Адна іскра і ўсё. Уцякай! Пітер, Томі!
Знов ти, ледь не потерпів другий раз за тиждень. Так, пробачте. Не опекся? Усё добре? Так. Было небяспечна. Добре, що ти цілий. Приємно, що моя винаходка допомогла. Дякую, Джин. Дякую, Томі. Ви найліпший пожарний у світі. Томі наш герой. Правильно, дзеці, ми мусім бути удзячныя. Пажарныя працуюць, каб мы былі ў бяспецы. Яны вельмі моцна рызыкуюць, каб патушыць пажары і выратаваць людзей. А таксама арганізуюць першую дапамогу і адпраўляюць пацярпелых у бальніцу. Праводзяць праверкі, каб нідзе не здарыўся пажар. Яшчэ дапамагаюць падчас катастрофы са штодзённымі праблемамі. Яны дапамогуць у розных сітуацыях. Бачыце? Яны крутыя, так? Пажарныя, вы супер! Дзякуй, спадар! Вы мяне выратавалі! Гэта праўда супер! Пітер, а што ты нам казаў учора? Ён сказаў, той дзівак, які наехаў на мяне ні за што. Яшчэ ўбачымся. Дзякуй, Томі, да сустрэчы! Да сустрэчы. Шчыра дзякуем Мацею Маланцыялі-Неваяйковым, Лявону С., сям'і Анфімовых, Яўгену Барановскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Еніну, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.